Дорогие братья и сестры, на закінчення святих місій цілого тижня хочам якби спинитися на самым важным, что як быццам бы нам ось узгадала бы усе гэтыя дні святых місій, штосьці, што вось бы ў сабе як бы мала мела тое ўсё, што мы праз гэтыя дні, або пра што мы праз гэтыя дні разважалі з вами. Заўсёды на канец святых місій хочацца як бы паставіць такую кропку, спыніцца на чымсьці самым важным. І таким, браты і сёстры, важным для нас, для кожнага хрысціяніна, заўсёды з'яўляецца крыж Пана нашага Езуса Хрыста, які мае ў сабе ўсё гэта самае важнае. Вось гэты знак крыжа, просты знак, які мы бачым штодзённа, які мы носім на шыі на ланцужку, многія носяць крыжы, маем у хаце крыж, штодзённа бачым крыжы, на вуліцах нашых стаяць крыжы. Браты і сёстры, вось гэты просты знак, а ён мае ў сабе ўсё, што самае істотнае ў хрысціянстве, самае важнае. І, браты і сёстры, чым для нас ёсць крыж? Вось сёння хочам запытацца на заканчэнне святых місій. Чым для нас ёсць крыж? Пра што мы думаем? Якія пачуцці, якія думкі у нас нараджаюцца, калі мы углядаемся ў крыж Пана Jesуса? Калі мы бачым крыж? Ці важны для нас крыж? На пачатку 20-го стагоддзя у Кітаі мела месца рэвалюцыя, і мэтай гэтай рэвалюцыі было такое змаганне з заходняй культурай, цывілізацыяй, з усім тым, што прыйшло з захаду. І між інным такая барацьба ішла з верай, з хрысціянствам. Бо як лічылі, гэта тое, што прыйшло да іх. І вось мела месца такое здарэнне. Гэтыя рэвалюцыянеры захапілі хрысціянскую школу. Пазамыкалі ўсе дзверы і пакінулі толькі галоўны ўваход у гэтую школу. Положили и поклали крыж на землю и сказали, что той, кто будет выходить из этой школы и потопча этот крыж, бросится по этом крыже, того мы отпустим. Той пойдзе свободно домой. Але хто гэтага не зробіць, того на месцы расстраляем. И першыя вучні спалоханыя, першых 7 чалавек, канешне, выходзячы са школы, патапталі гэты крыж. І так, як сказалі, іх усіх адпусціць. Але пасля іх выходзіла такая дзяўчынка. Яна з пашанай прайшла каля гэтага крыжа. Стала на калені, пацалавала Jesúsa Хрыста. Устала, і так, як яны казалі, на месцы была расстрэляна. На месцы яе расстраляли. І іншыя вучні, калі бачылі вось гэты гераізм гэтай дзяўчыны, яе веру, гэтую пашану да крыжа, яны зрабілі таксама. Ніхто з іх не таптаў крыжа. І усе былі расстрэляны. У тыя часы у Кітаі загінула больш за 30 000 хрысціян за веру, за вернасць крыжу Jesúsa Хрыста. Браты і сёстры, чым
для мяне ёсць крыж? Ці ён для мяне важны? Пра што нам кажа крыж? Мы, місіянеры Аблаты, як вы, напэўна, заўважылі, мы носім крыж з сабою. Гэты крыж мы атрымоўваем у дзень, калі Богу навекі складаем нашыя шлюбы. Чыстасці, беднасці, паслухмянасці. І як кажуць вось нашыя канстытуцыі нашага манаскага жыцця, яны кажуць, што гэты крыж, які мы носім, ён мае нам увесь час нагадваць пра любоў Збавіцеля. Мы, як місіянеры, якія выходзім да людзей, мы маем на людзей глядзець так, як Хрыстус глядзіць на нас са свайго крыжа. Хрыстус, які церпіць за людзей з любові да людзей. Вачыма Хрыста укрыжавана, поўнага любові і міласэрнасці. Мы таксама маем глядзець на ўсіх людзей. Браты і сёстры, вось гэтая праўда, якая скрываецца ў крыжы, што крыж — гэта знак, і перш за ўсё знак Божай любові да чалавека, Божай міласэрнасці. І калі маеш часам нейкія сумняванні адносна таго, ці Бог мяне любіць, то паглядзі на крыж, там ёсць гэты адказ. Там Бог, які церпіць, які памірае, які складае ў ахвяру сваё жыццё за цябе, з любові да цябе. Гэта вось мы бачым на крыжы. Крыж нам паказвае, браты і сёстры, як важнае нашае жыццё, як важнае жыццё кожнага чалавека, якое каштоўнае жыццё. І гэтага яшчэ не народжанага, толькі зачатага чалавека, і гэтага старэйшага, хворага, паміраючага. Як цэннае, браты і сёстры, вось крыж нам пра гэта нагадвае. Езус Хрыстус, церпячы на крыжы з любові да нас, Ён увесь час праз гэтыя 2000 гадоў нагадвае нам людзям пра гэтую Божую любоў, пра тое, якое каштоўнае жыццё чалавека. І, браты і сёстры, калі ёсць вось гэтыя спробы, каб выкінуць крыж з жыцця чалавека, каб яго схаваць, сёння асабліва ў Еўропе мы бачым такія спробы, што крыж становіцца невыгодным, то трэба гэты крыж схаваць, трэба гэты крыж з публічнага жыцця выкінуць, каб было не бачна яго. То гэта, браты і сёстры, такія спробы, каб вось гэты крыж не кранаў сумлення чалавека. Бо калі не будзе крыжа, то і чалавек нічога не варты. Калі няма крыжа, то і жыццё чалавека становіцца нічога не вартае. Усё можна з чалавекам зрабіць. Крыж, браты і сёстры, гэта знак Божай любові. І я сапраўды не ведаю, што Бог больш меў зрабіць, як яшчэ больш Ён меў паказаць людзям сваю любоў. Я не ведаю, што ён яшчэ больш мог зрабіць. Ён сам становіцца чалавекам, прымае на сябе наш грэх, памірае, каб нас вызваліць, каб мы былі свабодныя. Я не ведаю, што больш мог зрабіць, каб мы ўрэшце-рэшт пераканаліся аб гэтай Божай любові, каб мы паверылі ў гэтую любоў. Браты і сёстры, крыж — гэта знак таксама нашага збаўлення. Бо калі мы глядзім на крыж, калі мы ўсведамляем гэтую вялікую Божую любоў, то мы таксама ўсведамляем, што гэтая любоў Бога, яна мяне збаўляе. Яна дае мне збаўленне, дае мне свабоду, што Хрыстус на крыжы памёр не проста так, не проста для таго, каб паказаць нам, як Бог нас любіць. Але Хрыстус памёр на крыжы замест нас. Вось гэтае, браты і сёстры, адкупленне, пра якое мы кажам, што Хрыстус адкупіў чалавека сваёй смерцю.
Гэта значыць, што Ён памёр замест нас. Што кара за грэх — гэта смерць. А Христос узяў гэтую кару на сябе. Ён памёр замест нас, каб мы жылі, каб даць нам вечнае жыццё, каб адкрыць нам браму раю, каб вызваліць нас ад граху. І той, хто, браты і сёстры, верыць, хто з верай глядзіць на крыж, хто вось у крыжаваным Христе бачыць свайго Збавіцеля, верыць у гэта, той дазнае прабачэння грахоў. Той атрымоўвае гэтую ласку свабоды. І можа таму, браты і сёстры, моя бабуля, як так памятаю з дзяцінства, заўсёды вучыла мяне шацунку да крыжа. Калі мы шлі да касцёла, праходзілі праз крыж пры дарозе, то бабуля заўсёды мне казала: здымі шапку, пакланіся, перажыгнайся. І па сённяшні дзень я гэта памятаю, браты і сёстры, па сённяшні дзень як бы такі рэфлекс ва мне, што калі толькі праязджаю каля некага крыжа, то адразу мне ўзгадваюцца гэтыя словы бабулі маёй: здымі шапку, перажыгнайся, пакланіся. Бо гэта знак нашага збаўлення, гэта знак любові Бога да нас. І трэба нам яго шанаваць, трэба, каб сапраўды крыж быў важным у нашым жыцці, каб ён увесь час нам вось гэтыя праўды нагадваў. Не проста быў некай дэкарацыяй, не проста быў некім упрыгожваннем, біжутэрыяй, але вось каб крыж увесь час нам нагадваў пра гэтыя праўды, пра Божую любоў і пра тое, што Бог нас збавіў на крыжы. Але крыж, браты і сёстры, гэта таксама наш шлях, нашае жыццё, нашая дарога да збаўлення. Мы маем штодня браць свой крыж і ісці за Езусам Христом. Гэта наш шлях да збаўлення. Пан Ісус калісьці сказаў, што той з вас, хто не бярэ свайго крыжа, не можа быць маім вучнем. Маем браць свой крыж штодзённы, крыж нашага жыцця, нашага лёсу, і ісці за Езусам, так як Ён усё гэта Богу ахвяроўваць. Вось быць вучнем Пана Езуса, браты і сёстры, быць хрысціянінам. Што гэта значыць? Гэта значыць, браты і сёстры, што мы маем ісці за Христом. Мы маем Яго наследаваць, мы маем жыць так, як Ён жыў. Мы маем так, як Ён, усё сваё жыццё, усё тое, што Ён перажываў, аддаваць Богу, ахвяроўваць Богу для збаўлення свету. Браць свой крыж і ісці за Христом. Апосталы, вось вучні Пана Езуса, яны спачатку таксама крыжа не разумелі. Гэтага цярпення Хрыста, гэтай мукі Хрыста яны не разумелі. Навошта гэта? Усе паўцякалі з-пад крыжа. Але вось пасля, калі яны сустрэліся з Хрыстом жывым, з Хрыстом з мёртвых паўсталым, тады яны зразумелі, што гэта была ахвяра любові. Тады яны зразумелі, што ўсё гэтае цярпенне было патрэбнае, каб збавіць чалавека. Што з гэтага цярпення Христос як бы цярпенню надае збаўчы сэнс, праз цярпенне збаўляе свет. Тады яны зразумелі вось увесь гэты сэнс крыжа, цярпення. І тады вось крыж для іх стаўся мудрасцю Божай і моцай Божай. І быў, браты і сёстры, гэты крыж мудрасцю, моцай для першых хрысціянаў, якія аддавалі жыццё за веру. І таксама сёння, здавалася б, браты і сёстры, ў 21 стагоддзі, таксама для многіх хрысціян сёння крыж Езуса Хрыста — гэта моц Божая і мудрасць Божая. Бо сёння, у нашыя часы, штогод, па
паміраюць тысячы хрысціян за сваю веру. Штогод тысячи христианов за верность крыжу Христа отдают свое жыццё. Это самая переследуемая религия з усіх христиане по сённяшні дзень. И сапраўды вось гэтыя словы Пана Иисуса исполняются. Мяне переследовали, и вас переследовать будут. И сегодня, братья и сестры, тысячи христиан помирают. А больше за 200 миллионов христиан в свете переследуется за свою веру, за свое переконание, за верность Христу. Здавалося, братья и сестры, 21 столетие, свобода, а весь час учні Христа помирають. Братья и сестры, а в нашем житті колькі часом такого терпения, такого крыжа, якого мы не разумеем, яких таких здарэнняў, якія для нас вельмі цяжкія, якія цяжка прыняць, цяжка зразумець. Колькі такого цярпення, што часам вось толькі крыж Пана Иисуса можа нам даць сілы, можа як бы даць якісьці сэнс усяму гэтаму. Не столькі адказаць нам на пытанне, чаму так адбываецца, чаму гэтае цярпенне, за што, чаму я. Бо трэба заўважыць, што гэты адказ на пытанне «чаму» Пан Иисус дае з крыжа. Пан Иисус сам церпіць, Ён сам прымае гэтае цярпенне людское. І дае вось гэтае пытанне «чаму». Цярпенне, братья и сестры, гэта вялікая таямніца. Такая вялікая, што нават сам Бог не дае нам гэтых адказаў, а прымае гэтае цярпенне і робіць з гэтага цярпення збаўленне, надае збаўчы сэнс. І, братья и сестры, калі мы будзем умець вось усё тое, што мы перажываем, гэты крыж, які мы нясем, як бы яднаць з крыжом Пана Иисуса, ахвяроўваць гэта ўсё Богу для збаўлення свету, свайго збаўлення, то мы вось будзем адкрываць гэты сэнс. Адкрываць, што гэтае цярпенне мае збаўчы сэнс, яно збаўляе, яно ачышчае не толькі мяне, але ўвесь свет. Получыць, братья и сестры, свое цярпенне з Паном Иисусом, цярпець разам з ім. І гэта будзе даваць нам сілу, гэта будзе даваць такі сэнс. Для мяне асабіста вельмі таямнічая такая справа, як людзі часам цяжка хворыя, невылечна хворыя, якія страшна пакутуюць, страшна церпяць. Але вось яны поўныя такога спакою, поўныя веры, надзеі. Такія людзі, якія вось сапраўды вось пачулі ад Пана Иисуса гэты адказ «чаму». Вось у Иисусе Христе, у Яго любові знайшлі гэтыя сілы, патрэбныя, каб несці сваё цярпенне, несці свой крыж. Братья и сестры, калі ў вашым жыцці будзе цяжка, калі будзе прыгнятаць некае цярпенне фізічнае ці духоўнае, унутранае, то прыйдзіце пад крыж. Прыйдзіце да Христа, паглядзіце на Яго і ўсё гэта сваё цярпенне Яму аддайце, Яму ахвяруйце. Прасіце ў Яго моцы і сілы, зразумення. І кожная святая імша, братья и сестры, гэта вось такі момант, калі мы прыходзім пад крыж. Бо святая імша, братья и сестры, гэта вось ахвяра Иисуса Христа, гэта тое, што адбылося ў Вялікую Пятніцу. Усё гэта адбываецца кожную святую імшу, што на гэтым алтары Пан Иисус за нас
выдаецца. Вось цела маё, якое за вас будзе выдана. Кроў моя, якая за вас будзе проліта. Тут адбываецца гэтая ахвяра любові, ахвяра крыжа. Тут і цяпер. І калі мы знаходзімся на святой імшы, то мы стаім пад крыжом. Мы стаім пад крыжом Езуса Хрыста. І ў гэты момант, браты і сёстры, можна, у гэты момант ахвяры Хрыста, можна Богу праз Хрыста ўсё аддаць. Свой крыж, свае цярпенні, все, што цяжкае ў маім жыцці, усё гэта Богу ахвяраваць. Вось як бы свой крыж злучыць з гэтым крыжом Хрыста. Сваю ахвяру злучыць з ахвярай Хрыста. Для збаўлення свету. Таму, браты і сёстры, калі будзе цяжка, вось прыходзьце пад крыж, прасіце у Бога сілы, моцы, аддавайце гэта ўсё Богу. Бо, як сказаў калісьці святы Аўгусцін, што ўсе гэтыя цярпенні чалавека, усе цяжкасці, выпрабаванні, усё гэта мае свой канец. Раней ці пазней прыйдзе гэты канец цярпеннем чалавека. Але вось узнагарода, якая чакае чалавека за вернасць, за трываласць, вось гэтая узнагарода, яна не мае канца